З чого радзіма пачынаецца? У кожнага адказ, паверьце, свой. Куточкам любым называецца той край, дзе ты сагрэт душой. Моя ж радзіма пачынаецца з заранкі, з матулінай вячэрняй калыханкі, з пяшчотных слоў вясковыя бабулі, з таго ўсяго, што ў дзяцінстве чулі. А мне здаецца, з шэрых вёсак, дзе песні слаўныя чутны, птушыныя, дзе льюцца адгалоскі, і бор шуміць, дзе да зары. А я лічу, що з булькання криніцы. І з говору магутных курганоў. І са святой празрыстае вадзіцы, Што моцай помніла сваіх сыноў. Моя ж радзіма пачынаецца са школы. Настаўнік з вучнем поруч тут ідуць. Жыццё бурліць, няма спакою. Турботах дзень так хуценька бяжыць. Вас вітае каманда Юныя краязнаўцы Корнацкай базавай школы Свістацкага раёна. У нашай навучальнай установе краязнаўчая работа вядзецца ўжо шмат гадоў. Прычым сістэматычна, а галоўнае з жаданнем. Адкуль мы? Чые мы? І хто мы? Вось пытанні, на якія шукае адказы наша каманда. Магчыма, хтосьці паспрачаецца, сказаўшы, што гэта ўсё даўно вывучана, запісана і сабрана. Што не сяльцо, То слаўцо. Што не край, То свой абычай. Ёсць чым ганарыцца і нашай вёсцы. Ёсць што даследаваць і вывучаць. Былі і ёсць людзі, чыё жыццё і дзейнасць можа стаць прыкладам для сённяшніх школьнікаў. Намі распрацавана шмат экскурсійных маршрутаў па Свіслачыне. Працуючы над гэтай працай, мы вывучылі гісторыю і культуру сваёй малой радзімы, інавацыі ў музейнай і турыстычных сферах. Мы регулярно знаходзім новыя факты з жыцця знакамітых землякоў, адкрываем імёны выдатных асоб, памяць пра якіх была страчана ў віхры часу. Падчас гэтых паходаў мы на свае вочы пераканаліся, што вёскі і да гэтага часу застаюцца невычэрпнай крыніцай фальклору, этнаграфіі і народных промыслаў. У сельскага чалавека ёсць свая нацыянальная культура, лад жыцця, звычаі, ужытак. Да многіх пажылых людзей, якія былі наведаны, раней ніхто з даследчыкаў этнографаў не прыходзіў. А ў іх, напрыклад, уся хата ў вышыванках, расшыта бялізна, фіранкі, абрусы, ручнікі. Адпраўляючыся ў вандроўку, мы збіраем артефакты мінулага, дапамагаем захаванню мемарыяльных мясцін, помнікаў, паркаў, палацаў, музеяў. Мы не толькі папаўняем музей ручніка каштоўнымі знаходкамі, але і займаемся рэстаўрацыяй музейных экспанатаў, стварэннем макетаў і іншых наглядных матэрыялаў. Мы апытваем сведкаў значных у гісторыі вёскі, раёна, падзей вялікай айчыннай вайны, занатоўваем іх успаміны ў выглядзе дзённікаў, эсэ, замалёвак. Даглядаем за помнікамі воінскай славы на тэрыторыі сельсавета і добраўпарадкаваннем тэрыторыі вакол іх. З вялікім задавальненнем прынялі ўдзел у рэалізацыі раённага праекта «Скам'я памяці», адкрыццё якой адбылося 2 мая 2025 года. Таксама мы даследуем дэмаграфічныя працэсы, збіраем інфармацыю, вывучаем дакументы пра насельніцтва сельскага савета, праводзім анкетаванне.
спартыўнае арыенціраванне і турызм шырока выкарыстоўваюцца намі як сродак актыўнага адпачынку, развіцця асобы, замацавання здароўя, павышэння культурнага ўзроўню чалавека, разумнага выкарыстання свабоднага часу. Не абыходзім увагай і экалагічныя пытанні. Падтрымліваем чысціню на мясцовых вадаёмах, займаемся пасадкай дрэў і кветак, вывучаем раслінны і жывёльны свет роднага краю. Заканамерным працягам гэтай дзейнасці стаў удзел у святах, канферэнцыях, акцыях, конкурсах краязнаўчай тэматыкі. Таму, калі ты хочаш займацца даследчай ці пошукавай работай, Сустракацца з цікавымі і таленавітымі людзьмі, Вандраваць па родных мясцінах, Прымаць удзел у экскурсіях і паходах, Вывучаць гісторыю і праблемы свайго роднага краю. вучыцца працаваць з інфармацыяй, займацца грамадска-карыснай работай на мясцовасці, рэстаўрацыяй музейных экспанатаў, стварэннем падзелак, макетаў і іншых наглядных матэрыялаў. Значыць, запрашаем у нашу каманду і цябе!